Мінімум яна найлепшая для распрацоўшчыка, бо паказала найбольшы касавы збор за уікенд у памерах. Просто услухайцеся ў лічбы 800 мільёнаў долараў, а за 2 тыдні пераваліла за ўсяго нейкі мільярд. Пры гэтым некаторыя з вас могуць задаць пытанне: слухай, Рудзі, а ці не падаецца табе, што з такой назвай Modern Warfare, то бок сучасная вайна, ужо былі гульні і былі недзе годзе так у 2009. Алілуя, браты і сёстры, так і ёсць. Але за доўгі час, ажно з 2003 года, калі выйшла та самая Call of Duty, якую хутчэй за ўсё памятаюць большасць з вас, ну, пра немцаў і другую сусветную, фірма паспела нашлёпаць больш за 30 праектаў, улічваючы мабільныя гульні. Асноўных жа буйных частак не менш за 19. І кампанія вырашыла, што перазапусціць серыю з такой жа назвай і нават з такой жа лічбай, але пры гэтым іншым сюжэтам, добрая ідэя, якая нікога не заблытая. А вось ці з'яўляецца гульня найлепшай у серыі для геймера? Вось тут пытанне, у якім трэба разабрацца. Вітаю, сябры, я Рудзі. Наліце сабе напою паўнюткага чаго-небудзь, што прыдасць вам сапраўднага мужыцкага выгляду, бо мы будзем прэпараваць пад завязку набітую тэстастэронам Call of Duty Modern Warfare 2. Для пачатку, афіцыйна яна недаступна ў Беларусі, і каб пагуляць у яе, шмат хто прыдумае свае кантрабандныя шляхі, каб абысці забарону ад выдавецтва. Я не збіраўся нават набываць яе сабе, яна каштуе $70 за гульню. У мяне ад яе мінімум не трасуцца жылы, і апошнюю з серыі частку я набываў добра, калі ў пачатку 10-х. Але стаў першым беларускім блогерам, які атрымаў ключык ад, на секундачку, распрацоўшчыка. Маўляў, Рудзі, табе гульню зрабі на яе агляд і можаш нават не шкадаваць слоў, ды рубі праўду матку пра нас. Ну добра, я крыху перабольшыў. Адзін добры чалавек, які працуе ў Activision з нядаўняга часу, беларус, выдаў мне той ключык, пэўна карпаратыўны, дапамог наладзіць небеларускі аккаунт Battle.net і нават актывіраваў гульню праз свой дадатковы амерыканскі нумар тэлефона, за што я выказваю яму сваю вялікую падзяку і павагу. Ну а вы, калі ўбачыце ў твітары вось гэтага слаўнага сына Беларусі, падкіньце яму падабайку ад усяго сэрца, я думаю, яму будзе прыемна. Давайте же нарэшце пяройдзем непасрэдна да самой гульні. Як я і казаў, яе сюжэт адрозніваецца ад такой же Modern Warfare 2 2009 года, але тут усё тыя ж героі: Прайс, Гоуст, Соуп і іншыя, калі вам гэта нешта ўвогуле кажа. Як гэта часцяком і здараецца ў гэтай серыі, нехта вырашыў пагражаць сусветнаму міру ды спакою, і ўдалыя хлопцы выпраўляюцца гэтую пагрозу знішчыць. Нейкі чарговы арабскі рэвалюцыянер, экей тэрарыст, экей партызан, недзе знайшоў балістычныя ракеты і вось кажа: я ваша Амерыка, трубахі стаў, буду рабіць вялікі бадабум. І першае, што ўзнікае ў мяне, гледзячы на завязку, гэта ўсё? То бок, у нас рэальны свет пагражае трэцяй сусветнай з ядзернымі выбухамі, прарэджваннем чалавечай расы і астатнімі цудамі. А ў гульні, у якой можна даць волю сваёй фантазіі, разысціся ва ўсе бакі, ледзь не дадаць іншапланецянай зоркі смерці, нейкі тэрарыст набыў сабе пару ракет, якімі добра калі падарве невялікі заводзік, і з гэтага мы павінны атрымаць неверагодную матывацыю? Ды я матывацыю выжыць атрымаю болей проста прачытаўшы навіны з раніцы. У той жа Modern Warfare 2009 года, нагадаю, у нас была хоць і не адразу, але вайна паміж Расіяй і ЗША, штурм Вашынгтона, і вось гэта ўсё. Тых маштабаў і пафасу хапіла бы на некалькі гульняў па меркам сучаснай часткі. А тут мы маем пару ракет, нейкіх чарговых наркабаронаў, якіх піхаюць ва ўсе гульні, мне здаецца, з місіямі на іх фазэндзе і гэтымі ўсімі мучачаш, Діегі, Кампрэнда і далей па спісе. Сцэнарый гульні сапраўды слабы, і нічога новага ён нам прапанаваць не можа. Тыя же злодзеі, якія былі 10 гадоў таму, тыя же пагрозы, тыя же выратаванні і тыя же сюжэтныя твісты. Невялічкі дайджест. Кат-сцэна. Гэта момант у гульні, на які ты не можаш паўплываць, і там адбываюцца нейкія сюжэтныя падзеі. Сядзі і глядзі. Такія доўга панавалі ў гейм-індустрыі. Потым прыйшоў час, і нас здзівілі з'яўленнем кнопачкі, нават адной за кат-сцэну, націснуўшы своечасова, якую мы нібыта рабіліся важнай часткай дзейства, нібыта нешта вырашалі. І тым самым не выпадалі з атмасферы гульні, знаходзячыся пастаянна ў напружанні. Гэта ўжо быў этап сядзі і сачы пільна. Ну а далей, што безумоўна чакалася, мы сталі непасрэднай часткай гэтага кіно, калі нам трэба не проста націснуць кнопачку, а і бегаць, глядзець
глядзець ва ўсе бакі, страляць і шмат чаго яшчэ падчас гэтай сцэны, быць акторам фільма. І зноў жа з вераю ў тое, што ад нас нешта залежыць. Гэтаму свой час здзіўляла і захапляла ўвесь свет серыя Call of Duty. Мы бачылі цікавыя падзеі, мы былі іх удзельнікамі, і ў самыя феерычныя сцэны, на якія ў звычайных гульнях мы проста глядзелі, тут маглі удзельнічаць у іх. Бачылі на ўласныя вочы ядзерныя выбухі і ішлі шэрагамі па беразе Нармандыі і так далей. Але час ідзе, і да 19-й у чарзе часткі ты падыходзіш з пытаннем: а вы і дагэтуль робіце ўсё тое самае? Робяць усё тое самае. Месцамі оно сапраўды захапляе, як і раней, але ўсё ж месцамі. Часцей гэта звычайныя сітуацыі, якія ты бачыў не толькі ў Call of Duty, але і ў іншых гульнях. Яны ўсё ж не валодаюць аўтарскім правам на стварэнне эпічных і маштабных сцэн. Нехта скажа, што мы проста распанелі ды носам круцім, але ж гэта не мая праблема, што старыя фокусы больш не працуюць. Так як, напрыклад, болей не працуе наяўнасць варыянтнасці адказаў у дыялогах і наступстваў ад выбару галоўнага героя ў ролевых гульнях. Гэта тыя рэчы, якія ў любым праекце самага высокага ўзроўню проста павінны быць. Гэта база. І прадаць гэта як нешта новае ў 2022 ты ўжо не можаш. І Call of Duty гэта тое самае кіно, як і мінулыя часткі. Ліхаманкавыя ўцёкі ад ворага, перастрэлкі на машынах, стэлсы з снайперкамі, місіі на буравых вышках ці караблях. Гэта нават нельга лічыць за спойлер, бо тое ж самае было шмат гадоў таму. Я бы яшчэ сюды дадаў тое, ад чаго я лаўлю люты крынж. Мне нават сорамна на гэта глядзець. Неверагодна пафасныя мужыцкія моманты. Я разумею, што гэта неад'емная частка такога жанру, які яшчэ мы любім называць амерыканскі баявік. І шмат каму гэта заходзіць. Наша задача перахапіць Гасана. Давай абудзім яго і пагамонім. А ён загавора? І я ўмею ўпэўніваць. Задайте Гасану перцу, паветра прыкрые. Давайте упакуем гэтага вылетка. Але ж гэта ўсё класічна дакалупка да серыі Call of Duty, што гэта атракцыён і няма месца гульцу. Давайте пра геймплей, да якога безумоўна таксама ёсць пытанні. Хоць большасць місій, як я казаў, ужо недзе бачыў, але некаторыя з іх зацягнулі мяне геймплейна, і было нават заліпальна паўдзельнічаць у гэтым карагодзе падзей. Ты проста аддаеш сябе гэтай баявой ліхаманцы, страляеш, бегаеш і нават не заўсёды разумееш, якая ў цябе бліжэйшая мэта па задачах. Яны нешта парадыя абмяркоўваюць, балбочуць, але гэта проста не цікава, і ты чакаеш, калі табе пакажуць на карце, куды далей бегчы і ў каго страляць. Такога, каб ты не ведаў, што рабіць, ці захраснуць тут не будзе, гэта вам не квест. Не дай бажэ, геймер хоць на секунду вываліцца з працэсу і пачне губляць атмасферу аперацыі па выратаванню ці наадварот захопу. Гэта найберажлівая палітыка да геймера нават прыводзіць да перакосаў у механіках. У місіях, дзе ствараецца настрой нібыта стэлсу, адказнасці да моманту, вас могуць нават забіць з адной-дзвюх куль, каб падкрэсліць важнасць сітуацыі. А дзе гульня перайшла на галоп і падзеі адбываюцца з неверагоднай хуткасці, кулі лятаюць паўсюль і не патрапіць пад іх немагчыма, дык там супраціўнік можа нават засандаляць у вас усю абойму, а вы будзеце толькі паранены. Бо самае галоўнае, што геймер павінен запомніць, гэта не яго смерці, а якая шыкоўная была пагоня. Мо сапраўды проста трэба перастаць ставіцца да яе як да шутера, успрымаць як інтэрактыўнае кіно, і тады ўсё ставіцца на свае месцы. І ўсе яе мінусы адразу пераўтвараюцца ў плюсы. Распрацоўшчыкі не заўсёды могуць нават той самы стэлс зрабіць добра. Першага хітмана прайшло ўжо, зараз старыкам трэба закрыць вушкі, больш за 20 гадоў, а ў Call of Duty дагэтуль не разумеюць, як рабіць місіі з ціхімі забойствамі. Ворагі ў метры не заўважаюць трупы. Праз 3 секунды забываюць, што яны ў вас бачылі і так далей. І гэта ў AAA праекце. Я разумею, што гэта каб не ствараць складанасці. Нагадваю, гэта ж інтэрактыўнае кіно, а не гульня. Ці місіі, дзе вам трэба рабіць прадметы, знаходзячыся ў аблозе. Гэта асобны від мастацтва. Калі першы раз яно яшчэ выглядае
але куды-нікуды гулябельны і нават лагічна, то пад фінал. У другі раз я проста хватаўся за галаву, бо гэта ўсё выглядала настолькі ненатуральна, проста гвалт. Яны хацелі зрабіць з нас нейкага героя Бруса Уиллиса, Макклейна, атрымаўся другасортны шутер па аднайменнаму кіно. То вы можете з адной кулі забіць 4, умоўна, то на вас кінуць столькі ворагаў, што трэба бегма бегчы ды па кутах хавацца, каб неяк выжыць. Ну ці мо гэта я неяк не так гуляю. Карацей, з геймплейнымі часткамі, як вы зразумелі, ёсць праблемы. Некаторыя місіі проста выглядаюць недарэчна, асабліва ў гульні, якая намагаецца надаць сур'ёзнасці і важнасці падзеям, якія там адбываюцца. Але, галоўнае але, пры ўсім пры гэтым, што яна гаварыў, яна сапраўды стварае адчуванне падзей і ў момантах цікава глядзець за дынамічна раскручваючымся сюжэтам гэтага фільма. Пры ўсім тым, што ён не такі маштабны, як хацелася бы. Цікава назіраць за персанажамі, якія насамрэч за доўгія часы існавання серыі ўжо зрабіліся не чужымі. Ты же Соу, Прайс, Гоуст. І магчыма канкрэтна на іх і трымаецца гэта гульня. Гэта важная частка, пра якую не трэба забываць. І калі ты ідзеш умоўна ратаваць Гоуста, дык ты сапраўды ідзеш яго ратаваць, бо гэта ж Гоуст. Так працуюць пэўна шмат якія сусветы з запамінальнымі героямі, на якіх часта і базуюцца наступныя працягі гісторый. Калі ў інтэрнэце нехта задае пытанне, для каго робяць тую ці гэтую гульню, дык адказ відавочны гучыць нават неяк ідыёцкі, не для цябе. Мы робімся дарослымі, дык дзівімся, што тое ўжо не падабаецца і гэта. Чаму усе не робяць тое, што падабаецца вам? Дзіўна, праўда? Свет не сталее разам з вамі, а застаецца такім жа, і кожны дзень яму патрэбны серыялы для падлеткаў і новыя песенкі для дзяцей і сур'ёзныя разважныя кнігі для дарослых. У незалежнасці ад таго, колькі вам зараз і як змяніўся ваш светапогляд за апошнія гады. Тыя, хто рабіў гульні для канкрэтнай катэгорыі людзей, працягне іх рабіць, і калі яны перасталі вам падабацца, дык гэта яшчэ не азначае, што яны сталі рабіць блага. Проста вам стала трэба іншае. Я не здзіўлены, што гэту кінагульню купілі на $1 мільярд. Там не так шмат шутараў у нейкім агульным разуменні, але ёсць спецэфекты, эфектныя же падзеі, цікавыя героі, простыя адказы на складаныя пытанні. Калі мне было 20, я таксама з задавальненнем гуляў кожную частку Call of Duty, і недзе год таму я ўвогуле перагуляў усе часткі, якія былі звязаны з другой сусветнай. Іх там не так каб шмат. Я падсумую, што па мне яна не варта тых $70, што за яе просяць. Яна, безумоўна, кінагульня высокай якасці і далёка не танны прахадняк, але кошт разы ў 2 я бы збіў. Не таго памеру гісторыя, не таго маштабу, ды і агулам шмат прахадных і недарэчных місій. Калі вы любіце глядзець баевікі, розныя там палёты сокала, прызямленне арла і прыгоды агентаў FBI, дык гульня, пэўна, вам зойдзе. Без якога падтэксту, справа выключна густу. Я яе прайшоў і выказаў свае меркаванні. У сваю чаргу я хачу паслухаць вашы гісторыі пра Call of Duty. Як вы да яе ставіцеся, якая з частак была для вас апошняй? Ці памятаеце тыя самыя старыя місіі ў Сталінградзе і Нарманды? І ці спрабавалі гуляць у апошняй часткі пра другую сусветную? Ці вам больш падабаюцца іх футурыстычныя часткі? І, безумоўна, ці гулялі вы ў Modern Warfare 2 2022 года і якія ўражанні яна пакінула пасля сябе? Чакаю на вашыя каментарыі. Дзякуй вялікі ўсім, хто падтрымлівае мою справу рублём на Patreon. Вы дапамагаеце рабіць канал лепей і ісці да мэты, выдаткоўваць увесь час на стварэнне новых праектаў. Унёсак за унёскам, крок за крокам. Зараз я пераходжу на новыя рэкі навін раз на тыдзень у пятніцу, таму не прапускайце і абавязкова іх глядзіце. Пішыце каментарыі, стаўце свае панскія падабайкі і пашырайце відэа сярод сваіх сяброў і знаёмых. З вамі быў Рудзі. Усіх і кожнага абдымаю і да новых сустрэч.